Свой новы выгляд гэты дом у цэнтры Брэста атрымаў у мінулым годзе. Аб'ём работ выкананы вялікі. Капрамонт даху, фасада, цокаля, замена вокнаў у пад'ездах, замена інжынерных сетак у падвальных і тэхнічным паверсе. 34 жылых дома, введённых у эксплуатацыю. Это было у нас средства населения. Годовая сумма – это в районе 4 миллионов 300 тысяч рублей. И городской бюджет тоже был в районе 8,5 миллионов рублей. Сярод новаций падчас капремонту кватэрах з'явяцца тэрмарэгулятары. Гэта дазволіць спажыўцам рэгуляваць узровень цеплавой энергіі ў жылым доме. Таксама ў пералік работ будзе ўключана ўсталяванне сістэм дыстанцыйнага зняцця паказанняў з лічыльнікаў. Жыхары кааператыўных дамоў цяпер могуць разлічваць на капремонт сіламі камунальных служб. Для гэтага ім спатрэбіцца сродкі з асабістага рахунку, накіраваць на рахунак гарцерайвыканкамаў. Ёсць змены і ў парадку выкарыстання сродкаў на капремонт. Ёсць ряд пунктаў, каторыя затрагивают вопросы увеличения электрической энергии для целей теплоснабжения и горячего водоснабжения. В частности, у нас дано право направлять средства капитального ремонта на модернизацию систем электроснабжения внутридомовых с целью увеличения мощности. При этом у технічныя умовы не будут включаться работы по замене, ремонте сеток и збудаванняў, якія знаходзяцца ў власнасці ці на балансе организации энергетики, сувязі, жыллёва-комунальной господарки. Новации плануются и у программах так званой тепловой модернизации, утепления домов. За счет отчислений граждан, которые на капитальный ремонт вносятся, и за счет бюджетных средств предусмотрено доведение тепловых характеристик здания до нормативных. Если граждане желают иметь жилой дом с более высокими характеристиками, тогда они имеют право, и такое право предоставлено указанным постановлением, участвовать в дополнительном финансировании работ. Реалізацыя новага пастанаўлення Савета міністраў павінна значна павысіць узровень якасці капрамонту і больш поўна ахапіць віды работ, якія неабходна выконваць. Усяго ж у мінулым годзе ў вобласці было адрамантавана звыш 280 тысяч квадратных метраў жылля на суму каля 39 мільёнаў рублёў. Планы на гэты год пакуль удакладняюцца. Евгенія Мароз, Юрый Плінда, Уладзімир Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».